Explorers, pioneers. You said science is about admitting what we Цяга don't да know. даследавання ў нас у крыві гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Stars. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. Deal? Deal. Добрый дзень, шаноўныя слухачы. Мы працягваем нашу праграму пра грамадзянскую навуку і працягваем размаўляць пра складаныя рэчы, звязаныя са зменамі клімата, простай мовай. І сёння хочам паразмаўляць пра тое, як прырода ўсё больш пранікае ў нашае жыццё. Ідзецца пра такую тэму, як прысутнасць дзікіх жывёл у нашых гарадах. Паводле апошняй інфармацыі, напрыклад, у адной толькі Варшаве за апошнія гады папуляцыя дзікоў перавысіла ўжо 3000 галоў, і колькасць выпадкаў з імі таксама рэзка вырасла. Напрыклад, у 2020 годзе было зафіксавана толькі 423 здарэнні, а летась ужо амаль 9000. У адказ гарадскія ўлады пачалі праводзіць інтэнсіўныя меры па скарачэнні папуляцыі, у тым ліку адлоў і адстрэл. Наколькі гэта можа дапамагчы і ці падобныя сітуацыі ўсё часцей здараюцца ў гарадах, пра гэта мы хочам паразмаўляць з экспертам з фонду «Неруш-Натура» Уладзімірам Зуевым. Добрый дзень, Уладзімір. Добрый дзень. Афіцыйнымі прычынамі прысутнасці дзікоў, і іншых дзікіх жывёл у Варшаве, а таксама ў іншых буйных гарадах называюць лёгкі доступ да ежы і нейкія шырокія экалагічныя калідоры. Ці толькі гэта? Так, сапраўды не толькі гэта. Гарадская тэрыторыя, яна стварае магчымасці да дзікоў смачнай ежы, таму што шмат кантэйнераў, у тым ліку кантэйнераў асобных для біялагічных адходаў, і лёгкі доступ да гэтых кантэйнераў ён задаваляе дзікоў у ежы, таму што яны становяцца шмат'еднымі, яны ўжо не толькі раслінамі, яны могуць ужо харчавацца і іншай ежай. Акрамя таго, распаўсюджаныя зялёныя зоны, агароды, агародзікі, наяўнасць урадлівых газонаў з чарвякамі і лічынкамі насякомых, гэта прываблівае дзікоў. Па-другое, канешне, тое, што становяцца мяккія зімы, і змены клімату яны значна ўплываюць на папуляцыю, то есть менш гіне маладзіка, больш раннія часты размнажэння, ну, канешне, больш корму ў прыродзе. І ў выніку папуляцыя расце хутчэй, чым раней у натуральных умовах па-за горадам. Трэцяя прычына то, што на гарадской тэрыторыі для дзікоў адсутнічаюць класічныя драпежнікі, гэта ваўкі і рысі. Ну і зразумела, што гэта дапамагае павялічвацца папуляцыі. Прывыканне да людзей, яшчэ адзін фактар. Дзікі гэта дастаткова разумныя і жывёлы, якія хутка адаптуюцца да новых умоваў, і ў гарадах яны губляюць страх перад чалавекам, яны вучацца адкрываць тыя ж самыя смеццевыя кантэйнеры, яны выкарыстоўваюць начны час для перамяшчэнняў уздоўж дарог, ну і навогуле паркі становяцца для іх такімі месцамі жыхарства, рэзідэнцыі. Ну і з цягам часу нават з'яўляецца гарадская папуляцыя, якая не жыве ў лесе, і вучоныя біолагі нават адзначаюць уже трохі нават не толькі эталагічныя, то есть паводзінныя змены, але нават ужо і генетычныя пэўныя змены. Ну і урбанізацыя, тая ж самая Варшава, хоць і вельмі вялікі горад, але з вельмі фрагментаваным ландшафтам. То есть гэта значыць, што паркі спалучаюцца з рознымі скверамі, з далінамі рэк, з гарадскімі тэрыторыямі. Гэта таксама ўсё спрыяе таму, што вось гэты шмат фактараў, яны спрыяюць таму, што для дзікоў гарадская тэрыторыя, у тым ліку ў Варшаве, становіцца зручнай для жыцця. А ці не бачыце ў гэтым таксама вынік дзейнасці чалавека? Ну, тут польскі прыклад. У адказ на пандэмію афрыканскай чумы было прынятае рашэнне правесці шырокі адстрэл дзікоў у дзікай прыродзе, і вось яны не знайшлі паратунак у гарадах. І больш за тое, нават цяперашні закон у Польшчы забараняе адлоў і перавозку дзікоў, дзікіх кабаноў у лясныя масівы за межамі Варшавы. Я мог бы так сказаць, што афрыканская чума свіней, і в тым ліку якая абрынулася на дзікоў у лясных масівах, то есть па-за гарадамі, яна паспрыяла таму, што частка асобін пайшлі ў гарады. Чаму? Таму што
вось гэтая хвароба яна разбурыла традыцыйныя існуючыя папуляцыі, якія ўжо склаліся са сваёй іерархіяй, то есть загінулі ад гэтай чумы самцы і самкі такія ўжо дарослыя, а маладняк, які застаўся сам на сабе, ён пачаў шукаць больш лёгкага жыцця, больш прыдатнай экасістэме, якую яны выбралі за менавіта як гарадскую экасістэму. Так што гэта нармальная сітуацыя, гэта наступства якраз тым ліку і эпідэміі афрыканскай чумы свіней. А ці дзік гэта адзіны такі, так бы мовіць, нязваны госць у горадзе людзей? Не, сапраўды дзікі гэта не адзіныя дзікія жывёлы, таму што практыка паказвае не толькі Варшавы і іншых гарадоў, напрыклад, і Берліна, і Лондона, і іншых еўрапейскіх і з іншых кантынентаў, тое, што далучаецца, па-першае, гэта енотападобны сабака. У Еўропе ўжо стала нашэсце такога інвазіўнага віду, як енот-паласкун, асабліва, напрыклад, тым жа Берліне, або ў Барселоне, або ў Парыжы яны сустракаюцца, ну і быццам бы ўжо адзначаюцца яны ў некаторых гарадах Польшы. Таксама, хоць і гэта і не інвазіўныя віды, але яны дзікія жывёлы, гэта алені, тыя ж самыя бабры. І гэта ўсё паказвае, што гарадская сістэма гэта ўжо шматвідавая структура, якая нават патрабуе пэўнай рэгуляцыі і, конечно, манітаравання і рэгуляцыі з боку чалавека. Дарэчы, вы вось згадалі, што дзікія жывёлы дзікі вучацца, і сапраўды я бачыў допісы людзей у сацыяльных сетках, пішуць, што вось дзікі ведаюць графік вывазу смецця, ведаюць, калі людзі выносяць адходы на вуліцу вечарам. То бок можна сказаць, што яны адаптуюцца пад горад дзікія жывёлы, а ці не можа так стаць, што яны пачнуць успрымаць чалавека як перашкоду? Ну, так яны і ўспрымаюць чалавека як перашкоду, таму што гэта праяўляецца нават вот эти все выпадкі з негатыўнымі наступствамі. Яны паказваюць, што дзік, які не баіцца ўжо чалавека, ён будзе дастаткова моцна праяўляць агрэсію супраць чалавека, калі ён яму будзе перашкаджаць здабываць ежу, перашкаджаць выхоўваць патомства, ну і уваходзіць на тэрыторыю, якую дзік лічыць ужо сваёй. Ну і чым гэта пагражае? Ну, пагражае ад траўмаў, ранаў, якія ўсё часцей людзі атрымоўваюць пры прамым кантакце. Гэта негатыўны ўплыў на тых жа хатніх жывёл, на тых жа самых сабак, якую выгульваюць варшавякі і жыхары іншых гарадоў. Ну і, конечно, гэта пашкоджанне інфраструктуры, то есть гэта разрыватыя газоны, гэта пашкоджаныя зялёныя масівы, гэта пашкоджанне тых жа самых транспартных сродкаў, таму што адзін дарослы дзік вагай там ад 40 да нават 120 кілаграм пры сутыкненні з легкавым аўтамабілем на хуткасці можа нанесці вельмі цяжкія пашкоджанні гэтаму аўтамабілю і нават людзям, якія ў ім перамяшчаюцца. Так што спектр уздзеяння дзікоў на гарадской тэрыторыі вельмі вялікі. Ну, нават не гаворачы пра магчымы перанос розных захворванняў. Ну, вось мэрія Варшавы выдала дазволы на скарачэнне папуляцыі дзікоў праз адлоў і адстрэл. З пачатку бягучага года ў польскай сталіцы было застрэлена альбо усыплена 75 дзікоў. У мінулым годзе 464. Ці адлоў, адстрэл – гэта адзінае магчымае рашэнне, якое чалавеку застаецца? Я бы сказаў, што не, таму што калі глядзець на тыя фактары, якія спрыяюць з'яўленню дзікоў і размнажэнню дзікоў на гарадской тэрыторыі, гэта якраз і повод гаварыць, што можна зрабіць. Калі мы гаворым, што дзікоў прыманьвае даступная ежа ў смеццевых кантэйнераў, гэта азначае, што трэба узмацняць кантэйнеры, гэта раз, каб яны не пераварочваліся, па-другое, каб яны закрываліся, ну і, канешне, каб гэтае смецце, асабліва біялагічныя адходы, яны своечасова вывозіліся, не складаваліся на адкрытай тэрыторыі. І таксама шмат якіх кварталах жылых ужо ўстаноўліваюць кантэйнеры на загароджанай тэрыторыі або нават агароджанай з дапамогай цэглавых платоў або нейкай провалкі, якія перашкаджаюць дзікам пранікаць да гэтых кантэйнераў. Па-другое, калі мы гаворым, што дзікі ўспрымаюць гарадскую тэрыторыю ўжо як натуральную для свайго жыцця, для размнажэння, для адпачынку, трэба, значыць, ствараць умовы, каб гэтага не было. То есть гэта значыць закрываць паркавыя тэрыторыі, агароджваць іх, ствараць эфект адмоўны. Напрыклад, вучоныя ўжо ведаюць, што некаторыя гукі адмоўна ўплываюць на дзікоў, іх адштурхоўваць ад той ці іншай тэрыторыі, або выкарыстанне нават некаторых
араматычных хімічных сродкаў, якія будуць адпугваць гэтых жывёл. Па-трэцяе, ёсць такі прыклад, гэта адсяленне дзікоў на іншыя тэрыторыі, ну, лясныя тэрыторыі, але гэта сутыкаецца з вялікай канкурэнцыяй, то есть гэта можа ўклікаць наступствы доўгатэрміновыя, таму што з'яўляюцца новыя асобіны, новыя папуляцыі на іншай тэрыторыі, гэта вялікая канкурэнцыя і, магчыма, больш слабейшая, наадварот, таксама зыдзе з натуральнага ляснога масіву і прыйдзе ў гарадскі парк. А вось, дарэчы, калі паглядзець з пункту гледжання адміністрацыі, у Варшаве ёсць, так называецца, установа гарадское ўправленне лясоў, альбо гарадскія лясы, але там працуе толькі адзін егер, і ён проста фізычна не ў стане справіцца з адловам такой колькасці дзікоў, бо, скажам, калі паступае паведамленне з аднаго края горада на другі не паспееш даехаць, то ці, на вашу думку, нашы гарады цяперашнія павінны ўжо браць пад увагу гэты аспект і адаптаваць сваю адміністрацыю, І скажам? прыклады такого есть у іншых гарадах. Напрыклад, у Берліне створана ўпраўленне кіравання дзікай фаунай у горадзе, дзе прысутнічаюць спецыялісты. Па-першае, спецыялісты, якія ведуць маніторынг дзікіх жывёл. Другое, яны там працуюць ветэрынары, якія могуць адсочваць, напрыклад, асобін з захворвання, асабліва з інфекцыйнымі захворваннямі. Ну і, канешне, гэта вучоныя, якія ведуць маніторынг і працуюць з насельніцтвам, таму што насельніцтва – гэта адзін з тых асновых актараў працэса рэгулявання дзікоў на гарадской тэрыторыі. Так што структура адміністрацыі павінна змяняцца, і адзін ляснік ён нічога не зробіць. Нават пры дапамозе стражы мейскай або запрашаемых спецыялістаў з лясной гаспадаркі. Ну і вось вы згадалі насельніцтва, мы якраз размаўляем пра грамадзянскую навуку, то пытанне, што тут могуць зрабіць жыхары, і ці, можа, вы ўжо сутыкаліся з нейкімі падобнымі грамадзянскімі ініцыятывамі? Ну, па-першае, самае галоўнае, любога дзіка ўспрымаць як дзікую жывёлу, якая можа несці для вас персанальна нейкую небяспеку. Гэта не хамічок, гэта не марская свінка і нават не суседская сабачка, якую можна паласкаць і з ёй можна пабавіцца. Не, гэта дзікая жывёла. І, па-першае, не падкармліваць, не падыходзіць да ёй блізка, ну, а выпадку заўважання, конечно, сігналізаваць праз вядомыя сістэмы, тэлефанічныя сістэмы, паведамляць пра знаходжанне дзікоў на той ці іншай тэрыторыі. Гэта якраз вось адзін з прыкладаў грамадзянскай навукі, калі вядзецца маніторынг за гэтымі дзікімі жывёламі. Дзякуй вялікі, Владзімір. Нагадаю, што ў нас у студыі быў госць, старшыня фонду «Неруш Натура» Владзімір Зуеў, з якім мы размаўлялі пра адзін з прыкладаў таго, як пад уплывам зменаў вонкавых і чалавечай дзейнасці прырода умешваецца ў жыццё чалавека. Гэта з'яўленне ўсё часцей і ў большай колькасці дзікіх жывёлаў у нашых гарадах. It's like we've forgotten who we are now. Explorers, pioneers. You said science is about many more. Цяга да даследавання ў нас у крыві, гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Stars. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. You? Deal.